Доброго ранку. Так, усім салют. Так. Кася, а як же твоя любимая фраза? Сам скажи, что, маленький, не бачишь, я занятая. Добре скажу. Радий вітати вас у нашому доброранку. А чим ти так зайнята, Кася? Сапраўды, что у тебя за справа такая неоткладная, что ты нават повітаться нормально не можешь? Мне вельмі патрэбна вызначыцца з акулярами, а я ніяк не могу. Ти ж яшчэ учора їх сюди принесла. Так и есть. Что, з вечера над імі сядзіш і нават спаць не клалася? Не, поспала трошки, але як толькі прачнулася, адразу сюды. І ўсё думаю. І што ж за акулярне навукове адкрыццё нас чакае? За такі доўгі час можна шмат чаго карыснага вынайсці. Твае вынаходніцтвы – гэта лёгкая справа. Яблык зваліўся, раз, і закон сусветнага прыцягнення гатовы. А вось пытанне прыгажосці так проста не вырашыш. Дык, а што ў цябе за пытанне? Давай мы з Лесікам дапаможам разабрацца. На густ Лесіка няма ніякай надзеі. Гэта яшчэ чаму? Таму што мода – гэта не твой канёк. А з табой, Таня, можна і параіцца. Ты апранаешся даволі прыгожа і стыльна. Давай паглядзі уважліва на вось гэтыя акуляры. Прыгожая, і гэтыя, і вось гэтыя. Мне ўсе падабаюцца. Дык, а ў чым пытанне? Якраз у тым, якія прыгажэйшыя і якія мне больш пасуюць. Кася, думаю, табе ўсе гэтыя акуляры да твару. Дзякуй, Лесік. Я і сама так думаю, але трэба выбраць самае-самае. А навошта? Насі па чарзе. Сёння адны, заўтра другія і так далей. Пазней так і буду рабіць. Але сёння патрэбна, каб акуляры на мне былі самыя прыгожыя. Чаму менавіта сёння? Таму што сёння мы святкуем дзень нараджэння. Чый? Твой? Пра свой дзень нараджэння я вас папярэджу загадзя, каб вы паспелі падрыхтаваць падарыначкі. Тады хто запрасіў нас сёння на дзень нараджэння? Я запрашаю вас адзначыць дзень нараджэння сонечных акуляраў. А ён менавіта сёння? А, вось чаму сёння акуляры павінны быць самымі прыгожымі. Цікава. А мы ніколі не гаварылі асобна пра сонечныя акуляры ў добраранку. І дарэмна, бо, аказваецца, гэта вельмі карысная рэч. Акрамя таго, што яны прыгожыя і модныя, я нешта такое пра іх прачытала, але, шчыра кажучы, не запомніла. Цікава. А чым сонечныя акуляры карысныя? Вось акуляры для зроку зразумела. Гэта я вам як акулярак сцвярджаю. А вось пра сонцаахоўныя я з гэтага боку і не думаў. А ты падумай. Добра, я зараз выпраўлюся. Пакуль вам з гледачамі мульцік уключу, а сам дасканала разбяруся з гісторыяй з цёмнымі акулярамі і ўсё вам з гледачамі раскажу і пакажу. Добрая ідэя. Глядзім мультфільм, сябры. Гледачы глядзяць, Танечка. А мы з табой вызначаемся, якія акуляры мне больш пасуюць. Ну, добра. Ну, дзяўчынкі, я нават і не ўяўляў сабе, што сонечныя акуляры маюць такую цікавую гісторыю і што гэта сапраўды спачатку карысная прылада, а толькі пасля модны аксесуар. Лесік, пачакай. Скажы спачатку, табе падабаюцца акуляры, якія мы з Таняй выбралі? Падабаюцца. Вы вельмі прыгожыя і стыльныя дзяўчынкі. Дзякуй. А вам, сябры, я нагадаю, што сёння адзначаецца дзень сонечных акуляраў, таму мы і вырашылі перад вамі ў акулярах з'явіцца. А Лесік паабяцаў пра іх шмат цікавага расказаць. Сказана, зроблена. Пачынаем. Сонечныя, ці, як дакладней іх называюць, сонцаахоўныя акуляры маюць вельмі доўгую гісторыю. Цікава. А я думала, што гэтая прылада сучасная. І ты памылялася. Людзі спрабавалі ахоўваць вочы ад яркага сонца яшчэ да нашай эры. Выкарыстоўвалі для гэтага звычайную кару ці лісты дрэў, камяні. Але гэта ж было нязручна. Думаю, вельмі нязручна. Сонцаахоўныя акуляры, падобныя да сучасных, пачалі насіць у 17 стагоддзі. Спачатку лінзы звычайных акуляраў пакрывалі каляровай фарбай ці лакам. Гэта стварала эфект зацямнення. Ну так,
У сонечны дзень праз каляровае шкло глядзець зручней. Модніцы тых часоў, такія як вы з Касей, нават з добрым зрокам спецыяльна заказвалі акуляры ад сонечных промняў і рабілі іх з вельмі каштоўных матэрыялаў. А вось зараз зусім нечаканы паварот тэмы. Як вы думаеце, на поўначы патрэбны сонцаахоўныя акуляры? А навошта яны там? Хто там будзе моднічаць? Там холод, мороз і снег, і палярная ноч. Кася, не спяшайся, давай паразважаем. Акрамя палярнай ночы на поўначы ёсць і палярны дзень. Так? А зімой, калі шмат снегу і свеціць сонейка, усё вакол блішчыць, ажно вочы баляць. Таня, ход думак правільны. На поўначы, каб зручней было глядзець у яркі сонечны дзень, паляўнічыя карысталіся прымітыўнымі сонцаахоўнымі акулярамі. Так, а з чаго вырабляли такія акуляры? Са скуры, бяросты, дрэва. І такія акуляры для кожнага рабілі асобна, па памерах гаспадара. Цікава выглядаюць гэтыя акуляры. Крыху іншапланетна. А вось яшчэ адзін факт гісторыі сонцаахоўных акуляраў. Імператор Наполеон для сваёй арміі, якая ваявала на той момант у Афрыцы, загадаў вырабіць цёмныя акуляры для аховы зроку. Кожны ад салдата да генерала абавязаны быў насіць гэтыя акуляры. Магчыма, такія меры выратавалі шмат французскіх салдат ад слепаты. Цікавая гісторыя. І якая, аказваецца, дзівосная рэч гэта сонцаахоўныя акуляры. І ты, Лесік, малайчына, здзівіў нас. І заслужыў адпачынак, разумнік. Зараз мы табе і гледачам цікавы мульцік пакажам. Паглядзім з задавальненнем. Як вашы справы, сябры? Месяц канікулы прайшоў. Вы паспелі знайсці сабе занятак? Мы ўжо прапаноўвалі вам розныя справы на лета. Можна кніжкі чытаць, у футбол гуляць і яшчэ шмат чаго. А можна зрабіць капсулу часу? Капсулу часу? Так. Цікава. Адкуль ты пра яе ведаеш? Ты мяне здзіўляеш, Кася. Як адкуль? Лесік, ты ж сам раю на канікулах больш чытаць. Вось я і чытаю. Знайшла ў інтэрнэце інструкцыю, як зрабіць капсулу часу. Цікава. Давай, расказвай, Кася. Вось так, Лесік. Не ты адзін у нас у добраранку, разумнік. Глядзі, я цябе наганю і пераганю. Кася, хопіць выхваляцца. Расказвай ужо пра капсулу часу. Ды ўсё вельмі проста, сябры. Капсулу часу – гэта пасылка вам самім. Толькі ў будучыню. Возьмите кардонку ці якую-небудзь іншую ёмістасць. Лесік, давай, падхоплівай. Што можна пакласці ў капсулу часу? Пакладзіце туды запіску са сваімі планамі на наступны год. Некалькі малюнкаў. Можна дадаць нешта, зробленае сваімі рукамі. Можна білеты ў кіно ці на канцэрт, дзе вы пабывалі. Так, у капсулу часу можна пакласці што заўгодна. Не трэба толькі хаваць туды каштоўныя рэчы, бо гэтую капсулу вы пакінеце ў тайным месцы на цэлы год. А, я зразумела. Роўна праз год капсулу часу трэба будзе адкрыць і паглядзець, ці атрымалася ў вас зрабіць тое, што было запланавана. І ўвогуле паглядзець на сябе маленькіх. За год вы ж значна пасталееце. Так, усё. Я хачу сёння займацца капсулай часу. Мы з Таней не супраць. Калі будзем пісаць запіску, можам пералічыць мульцікі, якія мы з задавальненнем глядзелі гэтым летам. Вось, якраз час наступны глядзець. Так, назву гэтага мульціка я запісала. А якія мы глядзелі раней? А я назвы дакладнай не ведаю. А ты, Лесік? Я магу расказаць, пра каго быў мульцік, а вось назву не запамінаў. Не ведаў, што спатрэбіцца. Але аднаго мульціка ў запісцы для капсулы часу мала. Што рабіць? Можа, зараз яшчэ адзін паглядзім і назву запішам, каб праз год мы дакладна ведалі, якія ў гэты дзень мульцікі глядзелі. Крышачку хітрасці, і мы глядзім яшчэ адзін мульцік. Уключай, Лесік. А мне назву дыктуй, я запішу. Толькі не спяшайся, каб я прыгожа напісаць паспела. І без памылак. Добра, пішы. Так.
А зараз час развітвацца. З днем сонечных акуляраў вас, сябры. Не забудзьцеся прагуляцца ў іх сёння па сонейку. І яшчэ збярыце з сябрамі капсулу часу. Пасылка самім сабе ў будучыні, гэта ж вельмі цікава. А мы абяцаем прыдумаць і параіць вам яшчэ шмат цікавых заняткаў. Таму не прапусціце нашу наступную сустрэчу. І чакайце нас, як заўсёды, з панядзелка па пятніцу зранку У нашым добраранку! І не праспіце. А я назву яшчэ аднаго мульціка ў запіску для капсулы часу хачу запісаць. Так што уключай, Лесічак. Уключаю.